Пра ролю і месца беларускай культуры ў кантэксце сусветнай мы размаўляем з сённяшняй суразмоўцай, ганаровым архівістам Беларусі, даследчыцай Ганнай Запартыка. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вы ўзначальвалі такую установу важную, як архіў-музей літаратуры і мастацтва. Цяпер у вас больш вольнага часу для творчасці. Дарэчы, амаль 50 гадоў вы былі ў гэтым калектыве, ёсць у гэтым калектыве, так? 44 гады. Амаль 30 гадоў я ўзначальвала гэты калектыў. Я скончыла вячэрняе аддзяленне, так склаліся сямейныя абставіны і многія іншыя, што мне прыйшлося і працаваць, і вучыцца. Але на першым месцы была вучоба, канешне. І тады ўжо сяброўства пачыналася і з Нілам Сымоновичам Гілевічам, і з Вячеславом Петровичам Рагойшам, і з многімі іншымі. Лазоўскі у нас такі быў выкладчык, Навумович, усіх я іх памятаю. Працавала я ў дзяржбудзе сакратаром у той час, і была таксама побач з вельмі вядомымі людзьмі. Это Владимир Адамович Король, народный архитектор СССР. Менавіта яго сакратаром я была. Быў Ізраіль Барысович Элентух, мастацтвазнавец, які пісаў гісторыю Віцебскай мастацкай школы. Калі прыйшла пара мне вызначыцца з месцам працы пасля завяршэння універсітэта, мне, зразумела, мае сябры дапамагалі вызначацца. Я выбрала беларускі, ён тады называўся Цэнтральны дзяржаўны архіў літаратуры і мастацтва БССР. Прыйшла ў не вельмі прыветныя такія сцены. Архіў тады месціўся пад вечнай рэстаўрацыяй, быў будынак царквы Пятра і Паўла. І вось я туды і прыйшла. Я помню, як адна з нашых архівістак сказала, ўжо пажылая жанчына, уже была в таким сталым веку, и она сказала: ты тут застанешься. Я и засталася. Не зважалася ўжо ні на што, ні на нейкую няўтульнасць, на нейкія іншыя, можа, абставіны. Я ўбачыла вот эту унікальную магчымасць працаваць з архівамі літаратараў, пісьменнікаў, паэтаў, архівамі акцёраў, архівамі мастакоў. І гэта для мяне было самым галоўным на той момант. Мне вельмі цікава, што вот вы як працавалі над кнігай пра Паўліну Мядзёлку. Гэта вот якраз той самы выпадак, калі можна з кантэксту нешта ўзяць, выбраць нейкі толькі адзін эпізод з кантэксту цэлага жыцця, па сутнасці. Ну і зрабіць з гэтага пэўную сенсацыю. Так, на недасведчанага чытача, падкага на нейкія такія рэчы зразумела. Сцежкамі жыцця, дарэчы, у Паўліны Мядзёлкі гэтыя ўспаміны, яе мемуары называюцца «Сцежкі жыцця». Паколькі зборнік уключае не толькі самі мемуары, но і іншыя яе творы, у тым ліку перапіску, то трошкі яе назвы зрабілі па-іншаму, «Сцежкамі жыцця». Паўліна Мядзёлка выдала свае сцежкі жыцця. Мы гэта ведаем. Танюсенькую кніжачку такую, зусім невялічкую. І здавалася б, той, хто чытаў, адзін захапіўся, вельмі цікавы перыяд, пачатак 20-го стагоддзя, міжваенны час. Але той, хто дасведчаны ў гістарычных падзеях таго часу, ведаў пра асобаў, якія былі героямі свайго часу, мог задаваць пытанне, а чаму яна іх не згадала? Дакладна ведаем, што яна была знаёма і з Душэўскім, і з Ластоўскім, натуральна, з Янкам Купалам. І толькі тэма Янкі Купала абыгрывалася ўвесь час. Але не віна ў тым Паўліны Мядзёлкі была, а якраз тых самых цэнзараў, якія вельмі дакладна адрэдагавалі яе мемуары. І гісторыя гэтых мемуараў якраз тут у дакументах і паказана, як яна іх пісала, як яна аддавала
свой аўтограф у адны рукі, пасля гэта друкавалася і зноў правілася. І ўрэшце, ну, вот мемуары выйшлі ў такім вот невялічкім аб'ёме. Дарэчы, яна не дачакалася выдання, яна сышла крыху раней, чым выйшлі вось тыя самыя першыя мемуары. У гэтым жа зборніку яны цалкам надрукаваны па яе аўтографе. Прытым тут ёсць каментары ва ўсіх варыянтах, якія сустрэліся мне. Вот, на вялікі жаль, я не змагла, ну, не хапіла, можа, нават аб'ёму, каб яшчэ дадаць каментары тых раздзелаў, якія захоўваюцца ў музеі Янкі Купалы. Але тут цалкам мемуары, у тым ліку тыя, якія захоўваюцца варыянты ў Беларускім дзяржаўным архіве музею літаратуры і мастацтва. Паўліна Мядзёлка, яе жыццёвы шлях, яе лёс увогуле вельмі кінематаграфічны. Я б і сёння раіла ўсё ж такі сцэнарыстам звярнуцца менавіта да яе ўласна лёсу, да яе жыццёвага шляху, стварыць фільм проста пра гэтую жанчыну. Ну, Дзялендзік браўся. Ну так, але фільма-то няма. Скажыце, калі ласка, ну вот такое імя не ўсім можа быць нават вядомае, хаця чалавек вельмі вядомы, гэта Забейда Суміцкі. 14 чэрвеня яму споўнілася 125 гадоў з дня нараджэння. І зразумела, што ёсць нагода пра яго сказаць асобна. Забейда Суміцкі наш легендарны спявак, педагог, дзеяч музычнай культуры. Ён многае зрабіў для праслаўлення Беларусі ў свеце ўвогуле. І там, дзе ён спяваў оперныя арыі на італьянскай мове, на чэшскай мове, ён абавязкова ўключаў беларускую народную песню, песні беларускіх кампазітараў Багатырова, Лоўнікава, але ён абавязкова ўключаў і узняў беларускую песню, беларускае слова на вось такі высокі ўзровень песеннага мастацтва. Забейда Суміцкі чалавек, які 12 гадоў пражыў у Маньчжурыі, пражыў, ну, у Кітаі, зразумела, у Харбіне, быў там выкладчыкам, проста школьным настаўнікам. Ён ужо ў Харбіне выканаў многія партыі, оперныя, вядомыя оперныя, атрымаў рэкамендацыю ад той жа Плотніцкай і паехаў у Мілан караблём, доўга ехаў, на караблі даваў канцэрты, тым зарабляў сабе на жыццё, таму што падарожжа было вельмі доўгім. Ён паехаў на стажыроўку. Там была такая Анжэліка Краўченка, беларуска паходжаннем. Яна раней трапіла, оперная спявачка, яна раней трапіла ў Мілан і, ну, відаць, пратэкцыю для яго нейкую зрабіла. Ён там 3 гады стажыраваўся, выконваў самыя розныя партыі на сцэне, у тым ліку тэатр Ла Скала знакаміты. Ён ездзіў з гастролямі. Усе 3 гады яго такой вельмі нястомнай, такой актыўнай працы. Ён быў вучням Фернана Карпі, вельмі знакамітага спевака, які пазней, і ў гэтым ёсць у мяне такія падазрэнні, што і ў Празе ён яму так бы пратэкцыю такую творчую арганізаваў. І калі ў Мілане скончыўся ў яго тэрмін стажыроўкі, ён прыехаў да маці. Ён у маці быў адзін сын ўжо на той час. Старэйшы брат Володя памёр, відаць, падчас бежанства ад сухотаў. Яму было ўсяго 22 гады. Ну, а пра сваіх другіх братоў і сясцёр успамінаў, што яны паміралі ўсе ў малалецтве. Іх было ўсіх у бацькоў 7. Вельмі рана памёр бацька, ён жыў вельмі цяжка. Можаце ўявіць, што у 1914 годзе гэты здольны хлопчык змог паступіць у маладэчынскую настаўніцкую семінарыю. І так яму хацелася маці парадаваць, што ён, прыехаўшы, здаецца, да Ваўкавыску, пасля 45 вёрст ішоў пешкі дамоў, таму што транспарт быў бы вельмі няхутка. Ён вырашыў прыйсці пешкі. Сапраўднай зоркай стаў опернага мастацтва, і, канешне, Беларусь можа ганарыцца сваім спеваком, тым, хто уславіў Беларусь. І, дарэчы, калі гаварыць пра такія імёны, можа быць, не зусім
вядомыя многім. Гэта, конечно, вот том, які выйшаў пра Зоську Верас. Зоську Верас, ну, вы там склалі пералік тых зёлак, якія яна збірала. Яна вельмі мне імпануе, таму што моя мама таксама любіла збіраць зёлкі. Вось, і да і я цяпер таксама вырошчваю нейкія там лекавыя травы, вот, пахнучыя такія, і ўжываем таксама з гарбаткай. Зоську Верас, ведаеце, я з ёй яшчэ змагла сустрэцца. Правда, яна была ўжо ў такім веку і ў такім стане, што пагаварыць было немагчыма, яна амаль не чула. Ну, тым не менш, яна пісала ў архіў лісты. Да мяне адведвалі нашы архівісты ў Вільні Зоську Верас. Я хацела падлічыць, колькі ж яна ўсё-такі лістоў магла напісаць. Ну, прыблізна карэспандэнтаў, ну, не ўсіх, зразумела, можна выявіць і сёння карэспандэнтаў Зоські Верас. Але яна кожнаму адказвала. Такога не было, каб яна адклала нейчы ліст, не адгукнулася на нечую просьбу. Яна ўсім. Ну, колькі? І каля 7000 лістоў. Нават сённяшнія смс-кі кароткія. Не кожны можа сказаць, што я напішу за пэўны там перыяд 7000 такіх вот каротенькіх лістоў. Ваша апошняя публікацыя ў Нёмане. Дзіўная гісторыя вельмі. Тацяна Жылкіна напісала ліст, і яна расказала крыху гісторыю, што яе маці, Алена Жылкіна, руская паэтэса, якая жыла ў Сібіры, там, у Краснаярску, была знаёма з Юркам Лявонным нашым. І у іх была перапіска, і захаваліся лісты Юркі Лявоннага да яе маці. Дык вось яна хоча перадаць у нейкі архіў ці ў музей, і таму яна звяртаецца да кіраўнікоў літаратурнага музея, архіва, вось, і можа перадаць гэтыя лісты. Чым цікавы гэтыя лісты? Вот, для гісторыі беларускай літаратуры і, уласна, для удакладнення біяграфіі самога Юркі Лявоннага. Ён раскрывае месцы працы, дзе ён працаваў, і не трэба ўжо здагадвацца, нават сваё сацыяльнае паходжанне, нават дэталі яго перакладчыцкай дзейнасці. Напрыклад, тое, што ён перакладаў Максіма Горкага, ну, нідзе не адзначана было. Лісты кахання. Лісты, ну, такой, можа, яшчэ толькі на парозе нечага, што павінна было адбыцца у лёсе кожнага з іх, але не адбылося, таму што трагічна яны разлучыліся. І яна да канца жыцця не ведала, што з ім адбылося, як сказала мне ўжо яе дачка Тацяна Жылкіна. Роля і месца беларускай нацыянальнай культуры, літаратуры і ўвогуле беларускай культуры, вось значнасць яе. Роля і месца я б хацела нават, ну, сказаць, і ў сусветным кантэксце. Яна займае сваё месца. І я, чытаючы таго ж Джойса «Уліс», агромнейшая кніга, праслаўленая, цэлыя інстытуты там працуюць менавіта на асваення гэтай тэрыторыі гэтага рамана незвычайнага. А я і чытаю, думаю, а ў нас ёсць Максім Гарэцкі са сваёй камароўскай хронікай, так? І дзве душы. І дзве душы. І чытаючы Зарэцкага, і чытаючы Кузьму Чорнага, якую вот недаўна яшчэ, можна сказаць, зусім недаўна пераглядала. Вось Адысея наша, так? Нашай літаратуры. І ў сусветным кантэксце яна займае сваё месца. Ну, опусціўшыся крыху на зямлю, таму што ўсё-таки у нас такая гаворка. Вот скажыце, калі ласка, як ваша гаспадарка пажывае? Ну, гаспадарка моя насуперак дажджу, ветру, вот, і холаду. Вот, усё ж такі яна трымаецца неяк. Што вам дае вот гэта сялянская праца? Свабоду. Сямейнікі памагаюць? Дапамагаюць, зразумела. У мяне ўжо ўнукі дарослыя. Усіх прывучаеце да працы? Абавязкова. Ну, вот гэта вельмі карысна, таму што сёння больш сядзяць у тэлефонах, у гаджетах, чым на вуліцы бываюць увогуле. Ну,
сядзелі б, зразумела б таксама. Калі б не бабіна слова, якое дубцом працуе. Я думаю, что мы у наших програмах сустрэнемся і з тымі вашымі нашчадкамі, якія таксама працуюць у галіне культуры нашай і многа цікавага робяць. А нашим тэлегледачам я нагадаю, што сённяшняй маёй госцяй была ганаровы архівіст Беларусі, даследчыца, пісьменніца Ганна Вячеславовна Запартыка. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.